Галоўны скандал Алімпіяды. У які бок зараз коціцца МОК. Дачка Домрачавай ужо выйшла на лыжню, а расійскія блогеры чакаюць Арыну Сабаленку сабе ў госці. Родственница! Да, наша СИС из Беларуси. Это YouTube-канал Часнок, меня зовут Ярослав Писаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. У чацвер беларуская канькабежка Марына Зуева правяла другі свой старт на Алімпіядзе. На 3000 метраў нейтральная атлетка стала 15 з 20. А вось на 5000 метраў вынік быў значна лепшы. Усяго там прымала ўдзел 20 спартсменак, і Зуева была лідарам пасля выступу першай паловы. На гэтай дыстанцыі яна паказала лепшы свой вынік на Алімпіядах, змагла выбегчы 7 хвілін. Але ў выніковым пратаколе Зуева стала 6-й. Ну, даволі блізка, але недакладна. Тэма беларускіх медалёў пакуль не раскрыта, ну і вогуле не зразумела, ці будзе яна раскрыта. Але хацелася пагаварыць зараз пра самы галоўны пакуль скандал гэтай Алімпіяды. У цэнтры ўвагі там быў скелетаніст Уладзіслаў Хераскевіч. Яшчэ ў панядзелак ён выйшаў на сваю першую трэніроўку ў такім вось шлеме. На ім былі абразкі 20 чалавек. Гэта спартсмены, якія загінулі ў выніку вайны, якую пачала Расія пасля 22-го года. Сам Хераскевіч казаў, што некаторыя з гэтых людзей былі ягонымі сябрамі. Дарэчы, маленечкае адступленне. Менавіта гэты спартсмен на мінулых гульнях за 2 тыдні да пачатку поўнамасштабнай вайны паказаў вось такі вось плакат «No War». Але ў Мілане ўкраінцу забаранілі выступ вось у гэтым сваім шлеме. Маўляў, гэта палітычная дэманстрацыя, а мы тут па-за палітыкай. Кірсці Ковентры пагаджалася, што мэсэдж у гэтага шлема вельмі правільны, але прапаноўвала яна нейкія полумеры. Тыпу, давай ты проста да старта спаборніцтваў свой шлем пакажаш, і там пасля іх можаш у мікзоне ў ім пастаяць. Але на саміх спаборніцтваў, калі ласка, не. Але Хераскевіч упёрся, альбо выступае ў шлеме, альбо не выступае. І перад самім стартам Ковентры зноў намагалася дамовіцца з Гераскевічам, але безвынікова. Пасля асабістай размовы з Гераскевічам яна выйшла да журналістаў у слязах і сказала наступнае. Я не павінна была быць тут, але палічыла вельмі важным прыехаць і пагаварыць з ім сам-насам. На жаль, нам гэта, дамовіцца маецца на ўвазе, не ўдалося. Я вельмі хацела ўбачыць ягоны выступ. Гэта была вельмі эмацыйная раніца. Ну і украінскага атлета пазбавілі акрэдытацыі. Яго бацька і трэнер Міхаіл Гераскевіч, калі даведаўся аб дыскваліфікацыі, расплакаўся. Ён быў упэўнены, што ягоны сын апынуўся б у прызах. Што я думаю пра гэтую гісторыю? Спартсмен хацеў ушанаваць памяць сваіх сяброў, якія памерлі. Але памерлі яны ў выніку вайны, таму мог бачыць гэта як палітычную акцыю. Ведаеце, можа, у беларускага НАКа і міжнароднага алімпійскага камітэта у пэўным сэнсе у іх падобныя пазіцыі. Тыпу, ты ж спартсмен, ну так бяжы, ці там пінай мяч, ці яшчэ што. Мала ли што ты там сабе думаеш? Рабі сваю працу, ты ж не палітык. Ведаеце, ў старажытныя часы, калі пачыналіся алімпійскія гульні, спыняліся ўсе войны. А як зараз? Падчас алімпійскіх гулень мы будзем рабіць выгляд, што ўсе войны спыніліся. Гісторыя сапраўды вельмі крынжовая. І вось вельмі цікава, чаму яна ўвогуле паўстала. Тут могуць быць толькі мае думкі і домыслы, таму давайце адразу пяройдзем да іх. Ну вось што я адчуваю. Ведаеце, ўжо які час я назіраю, як сусветны спорт спрабуе рухацца ў бок нібыта нармальнасці. Вайна, ну, все стаміліся, маю на ўвазе сусветны спорт, ім ж цяжка. Давайце ўжо пакрысе вяртацца, маўляў, да нармальнасці. То бок нармальнасць у свеце яшчэ не наступіла, але ў спорце вось будзе. Зразумела, хутка такое не зробіш, але патрошачкі МАК спрабуе. Арганізацыя яшчэ раней дала рэкамендацыю дапусціць беларускіх і расійскіх юнакоў на міжнародныя турніры. Зараз паглядзяць, як гэта адбудзецца, можа будуць спрабаваць рабіць яшчэ штось, ужо ў большых маштабах. То бок я не бачу тут нічога іншага, як спробу заплюшчыць вочы на тое, што адбываецца, і рабіць нейкі свой альтэрнатыўны сусвет. Ну то бок расейцы ваююць ва ўкраіне, сама Расія пагражае краінам Еўропы, а вось у спорце, па меркаванню МАК, спартсмены з гэтых усіх краін будуць спакойна сабе спаборнічаць. Бо гэта ўсё палітыка, а спорт ён ж вышэй, так? Але я проста не веру, што ў такіх умовах гэта ўвогуле можа адбыцца. І вось гэтая спорт па-за палітыкай ад МАК, ну гэта нейкі крынж. Ну проста не веру. Дарэчы, вось які допіс зрабіў Гары Каспараў у твітары. Бах з МАК быў марыянеткай Пуціна і, здавалася, нават ганарыўся гэтым. Ковентры, здаецца, імкнецца перасягнуць яго ў пагоні за расійскімі грашыма. Ну, дарэчы, гэты момант таксама не недаацэньваў, бо, зразумела, Расія гэтая вялікая краіна, там заўсёды добра сустракалі розных міжнародных дэлегатаў. Таму я ўпэўнен, розныя функцыянеры ў спорце зацікаўленыя, каб гэтую тэрыторыю зноў разблакаваць. Проста яны спрабуюць гэта рабіць так паэтапна, асцярожна і павольна. А што вы думаеце пра гэтую ўсю сітуацыю? Галоўны скандал ці будзе яшчэ нешта? Далей іншы крынж ужо з нашых шырот. Была біатланістка зборнай Беларусі Елена Кручынкіна проста ашаламіла ўсіх сваёй заявай. Я нават не ведаю, як
перадаць гэтую всю гісторыю. Карацей, раней Кручынкіна выступала за Беларусь, пасля траўмавалася, там перастала даваць вынік і тады сышла са зборнай. Зараз выступае за розныя расійскія рэгіёны ў кубках вось гэтых садружнасцей. І вось што яна піша ў сваім інстаграме. Кажа, што падышоў да яе масажыст зборнай Беларусі і сказаў, што яна тут не можа знаходзіцца. Такі месседж праз масажыста, маўляў, перадала нейкая біятланістка зборнай Беларусі. Кручынкіна ёй дала імя Д. Далей Елена паспрабавала паразмаўляць з той самай Д, але яе паслалі па вядомаму адрасу і паказалі сярэдні палец. Таксама Д дадала, што гэты міністр спорта забараніў ёй знаходзіцца на гэтай зямлі. Ну давайте скажем прама, размова тут ідзе пра Динару Смольскую. Пра гэта пісалі ў каментарах і ў сваім допісе Кручынкіна дае шмат акалічнасцяў, каб зрабіць такі вынік. Далей Кручынкіна расказвае пра сам вайб у зборнай, маўляў, тая самая Д заўсёды на ўсіх данасіла, скардзілася кіраўніцтву і гэтак далей. Ну і ўвогуле паводзіла сябе недастойна. Яшчэ ні з кім не сябравала. І факі паказвае. І нахуй пасылае. Ну вось бачыце, тут свае прыколы, ўсё па-за палітыкай. Тут просто старая добрая дурка. Давайте лепей покажу вам нечто милое. Нашим техническим гением так делаю обращение завуалированное. У гэтым відэа ідэальна ўсё. Ад голаса Владзіміра Навіцкага на фоне і да таго, што гэта Дар'я Домрачева падбадзёрвае сваю дачку Ксенію Бёрндален перед стартом на снежном снайпере. Были там, правда, дивноватые комментарии. Ксения Домрачева звучит гораздо красивее. Зачем нам Бёрндален? Норвежец свое дело сделал. Все, свободен. В итоге получился Бёрндален. Почему, когда наших девок портят иностранцы, славяне в итоге не получаются? Даже у норвежца ген оказался сильнее. Олег, это все такое. Заўсёды думаў у гэтым выпадку про імя по бацьку. Уля Эйнараўна. А гучыць не, мне падабаецца. Дарэчы, гэта вельмі рэдкая з'ява, мае на ўвазе з'яўлення на публіку дзіцёнка Домрачева і Бёрндалена. Дагэтуль пара вельмі рэдка паказвала ў соцсетках твары сваіх дзяцей. Можа, так і правільна. Калі што, ёсць яшчэ гэта імба са смайлікам, можна яе выкарыстоўваць. Так, что у нас там далей? Российские блогеры поведомили, что Арина Соболенко собирается прилететь в Москву. Зараз уключу вам размову Карины Мурашкиной и Алексея Житковски. И я начинаю смотреть и понимаю, что она наша, ну, ближайшая Она родственница. Мы с ней переписывались, она должна прилететь. Передавай ей привет. Она должна прилететь в Москву, мы как раз хотели с ней увидеться. Поэтому я Позовите жду. меня. Ну вось так. СИС з Беларусі збіраецца наведаць Москву. Сама тэнісістка ў каментарах нібыта пацвердзіла, нібыта просто угарнула, незразумела карацей. Але паведамляецца, што на турніры ў Дубаі Соболенко прымаць удзел не будзе. Можа, вось яно, вось гэтае вакенца для візіту. Цікава, што ў Расіі апошні раз Соболенко была нібыта ажно ў 17-м годзе на Нева Кап. Вось так тады выглядала маладая спартсменка. Дарэчы, на тым турніры яна вылецела ў чвэрцьфінале ад украінкі Ястрэмскай. Ну цікава, калі заедзе ў Расію, можа на абратным шляху яшчэ і ва Украіну завітаць, можа тады зразумее, чаму яе там так хейтить. Так, што яшчэ цікавага? Ліга нацый. Вось так выглядае група Лігі нацый зборнай Беларусі. Албанія, Фінляндыя і Сан-Марына. Ну нібыта можа ў такім квартэце Віктор Гончаренко даць шуму, не? Што кажа трэнер? З тых каманд, якія былі ў кошыках, мы ведаем, што Албанія мусіць наймацнейшы супернік у нашым разуменні. Тое ж самае тычыцца і Фінляндыі ў другой групе. Ну і Сан-Марына, той выпадак, калі слабых супернікаў няма. Што, ўжо саломку сцеліць, Віктор Михайлович? Ну, бравады дакладна няма. Другі беларускі трэнер Артём Радзькоў пакінуў пасаду галоўнага трэнера Арэса. Клуб трапіў у піке і прайграў 4 апошнія матчы. Усе былі да таго ж хатнімі. Не атрымалася у маладога перспектыўнага трэнера праявіць сябе вось так адразу. Ну, чакаем другой спробы. Ну і напрыканцы давайце даволі сумныя навіны з самой Беларусі. Стала вядома, што за палітыку асудзілі Мікіту Берашкова, былога прэс-аташэ хакейнага Дынама і сына экс-рэдактара прэс-бола. Мікіту абвінавачвалі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці, яму прысудзілі хатнюю хімію, тэрмін невядомы. Хлопец адпрацаваў 7 гадоў прадюсарам на спартыўным канале Матч ТВ і быў лаўрэатам міжнароднага фестывалю спартыўных фільмаў Атлант. Ну і да таго ж гэта сын таго самага Берашкова, які даволі доўгі час кіраваў легендарным прэс-болам. Такія вось навіны. Мокуп не спадабалася, мне таксама не падабаецца, але як ёсць, такое жыццё. І на гэтым у мяне ўсё. Дзякую вам вялікі за прагляд. Стаўце лайки, пішыце каментары, подписывайтеся на канал. Будзем чакаць добрых навінаў разам. Пакуль.